Дварэц — даўнейшае мястэчка ў Навагрудскім ваяводстве. Першы ўспамін пра Дварэц датуецца 15 стагоддзя. Апошняя ўладальніца — княгіня Марыя Ева Радзівіл. Князёўна Марыя вырашыла перадаць частку маёнтка ў дварцы на дабрачынныя мэты. На той час у дварцы працавала трох святароў. Менавіта на гэтым месцы калісьці і стаяў палац, падараваны Марыя Радзівіл салезіянам. У 1935 годзе арцыбіскуп віленскі Рамуальд Ялбжыкоўскі атрымаў ліст ад вернікаў з просьбаю дазволіць заснаванне парафіі ў Рэгінаве. Да таго ж граф Ян Балінскі Юндзел, уладальнік маёнтка ў Сеняжыцах, скіраваў чарговую просьбу да арцыбіскупа, каб заснаваць салезіянскую парафію. Трэцюю салезіянскую парафію на тэрыторыі Беларусі салезіяне пачалі засноўваць у малой мясцовасці Курган, дзе калісьці стаяў касцёл святога Яна Боско. І мая рука зараз паказвае на сходы, у галоўныя дзверы касцёла. Асвячэнне новай святыні адбылося 15 кастрычніка 1935 года. У 60-е гады было вырашана зліквідаваць будынак касцёла святога Яна Боско ў Кургане. Ксёндз Вячорак атрымаў паўнамоцтвы пробашча ў парафіі ў Зэмбіне, у былым дамініканскім касцёле пад тытулам Унебаўзяцця Найсвяцейшай Панны Марыі. Падчас Другой сусветнай вайны на тэрыторыю сённяшняй Беларусі з Вільні прыехала 11 салезіянаў. Адзін з салдатаў паведаміў, што ў святароў Уладзіслава Вячорака і Мечыслава Багаткевіча была магчымасць уцячы, але яны не захацелі ёю карыстацца, нібы спецыяльна шукалі мучаніцкага лёсу. 4 ліпеня 1942 года ксёндз Уладзіслаў разам з іншымі святарамі быў вывезены за сцены кляштара у бок так званага барку смерці, дзе быў забіты выстралам у патыліцу. Пасля ваеннай трагедыі ў Параф'янаве тут у касцёле застаўся яго пераемнік, каб служыць як святар вернікам. До 1953 года ў БССР было арыштавана каля 130 святароў каталіцкага веравызнання. З іх 71 быў асуджаны на 25 гадоў лагераў на ўсходзе Расіі, а 22 на 10 гадоў. Нідзе ў СССР так часта не выносілі прысуд 25 гадоў пазбаўлення свабоды, як гэта было ў БССР. 15 ліпеня 1978 года ксёндз Юзаф вяртаецца на Беларусь. Юзаф Занеўскі хацеў стаць святаром, каб выправіць вялікую памылку людзей сваёй зямлі і адраджаць веру, якую камуністы так стараліся сцерці з душаў людзей. Mnie sztrafowali każdy год за дзяцей, за міністрантаў і за працэсію асноўным. Беларускія салезіяне працягваюць справу святога Яна Боска і застаюцца вернымі харызме, якую ён ім пакінуў. Быць для моладзі знакам Божай любові.